На Гомельшчыне упаў чарговы дрон. Бабарыка выказаўся наконт санкцыяў, а ў гарадзенскім зоапарку прачнуліся мядзведзі. Гэтыя і іншыя навіны проста зараз вітаю. У Добружскім раёне на Гомельшчыне на ажыўленую трасу упаў дрон. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток». Паводле інфармацыі журналістаў, інцыдэнт адбыўся паблізу паселішча «Рассвет». Міліцыя і вайскоўцы перакрылі трасу Гомель-Новазыбкаў і закрылі заправачную станцыю «Беларуснафты» паблізу. У выніку беспілотнік прыбралі з дарогі. Рух на ёй аднавіўся. Каля 16 гадзіны, піша «Флагшток», жыхары Добружу чулі выбух. Верагодна, вайскоўцы падарвалі БПЛА. Тып дрона і падрабязнасці інцыдэнту невядомыя. Улады ніякай інфармацыі пакуль не давалі. 17-гадовы менскі школьнік арганізаваў буйны незаконны бізнес у продажы вейпаў. Яго выкрылі работнікі міліцыі і інспекцыі ў справах непаўналетніх. Паводле прэс-службы МОЗ, 11-класнік у мессенджеры набыў больш за 1000 вадкасцяў, што змяшчаюць нікацін, і каля 700 парагенератараў. Усё гэта ён захоўваў у арендаваным гаражы для далейшага перапродажу. Агульны кошт тавару міліцыянты ацанілі на суму больш за 10 000 рублёў. Цяпер хлопцу пагражае адміністратыўны пратакол, буйны штраф і канфіскацыя тавару. Былы палітвязень Віктор Бабарыка выказаўся супраць зняцця санкцый з Беларусі. Пакуль наша краіна саўдзельнічае ў вайне Расіі ва Ўкраіне. На гэтую тэму палітык паразважаў у інтэрв'ю YouTube-праекту «Ток». Вы будете продолжать убивать украинцев, ну а там пару тысяч, значит, выпустим там из белорусских тюрем. И выгоним их опять там в Украину там, или еще куда-то. То есть а потом, может быть, еще набираем пару тысяч. Ну, то есть здесь вот нужно четко себе представлять, что, к сожалению, тема переговоров, она должна четко себе представляться, что и Европа, и Беларусь очень ограничены в своих возможностях. У одних снятие санкций, которые подчинены, и я считаю однозначно правильно, не могут быть сниматься санкции. Предприятий, людей, кто задействован в производстве или там, в поддержании войны, не могут по определению, потому что за этим человеческие жизни стоят. Сталася вядома, за што летась судзілі прарасійскую актывістку Вольгу Бондараву. Выданне «Гродна Лайф» атрымала зварот паплечніку інфаказачкі, дзе тыя і распавялі падрабязнасці. Паводле іх Бондарава выпадкова размясціла ў сваім тэлеграм-канале публікацыю з рэсурсу, якія ўлады лічаць экстрэміскім. Што за выданне не ўдакладняецца. Вядома толькі, што адбылося гэта падчас барацьбы актывісткі з блогерам Дзім Дзімычым і прадзюсерскім цэнтрам «Флагман Мьюзік». У выніку Бондараву пасадзілі на 13 сотняў адміністратыўнага арышту і адлічылі з апошняга курсу педагагічнага універсітэту. Такі прысуд і наступствы сябры актывісткі палічылі занадта строгімі. Летась жыхары сталіцы звярнуліся ў паліклінікі больш за 22 мільёны разоў. Пра гэта паведамілі ва ўпраўленні аховы здароўя Менгарвыканкаму. Калі ўлічыць, што афіцыйна ў Менску жыве амаль 2 мільёны чалавек, то на кожнага жыхара прыпадае 11 зваротаў. Чыноўнікі часткова звязваюць такую актыўнасць з дыспансерызацыяй і падкрэсліваюць, што наведванне нераўнамернае. Калі адныя схадзілі да лекара 1-2 разы за год, то былі грамадзяне, якія бывалі ў паліклініцы больш за 100 разоў. Таксама ў Менгарвыканкаме распавялі, што адзін візіт каштуе бюджэту гораду 45 рублёў. Дональд Трамп зноў абвінаваціў прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага ў нежаданні падпісваць мірную угоду з Расіяй. А вось Пуцін, паводле кіраўніка ЗША, гатовы да завяршэння вайны. Пра гэта Трамп заявіў інтэрв'ю амерыканскаму тэлеканалу NBC News. Таксама прэзідэнт Злучаных Штатаў адмовіў патрэбу ва ўкраінскай дапамозе ў барацьбе з іранскімі дронамі. Паводле ягоных словаў, Зяленскі – апошні чалавек, ад якога ЗША патрэбная дапамога. Акрамя таго, Трамп заклікаў краіны, якія атрымліваюць нафту з персідскай затокі, далучыцца да аховы Хурмузскай пратокі. Мы ўжо знішчылі 100% вайсковага патэнцыялу Ірану, але ім лёгка адправіць 1-2 дроны, закінуць міну або выпусціць ракету блізкага радыусу дзеяння дзе-небудзь уздоўж або ў гэтай воднай артэрыі, незалежна ад таго, наколькі моцна яны былі разбітыя. Спадзяюся, што Кітай, Францыя, Японія, Паўднёвая Карэя, Вялікая Брытанія і іншыя краіны, што пакутаюць ад гэтага штучнага абмежавання, скіруюць свае караблі ў гэты рэгіён, каб Хурмузская пратока больш не была пагрозай з боку дзяржавы, якая была цалкам абезгалоўленая.
І да беларускіх навінаў. У Мінску двое хлопчыкаў выбралі будоўлю на вуліцы Карскай месцам для гульні, што ледзь не скончылася трагедыяй. Дзеці захраслі па пояс у мяккім грунце і не маглі выбрацца з пасткі самастойна. Не переживайте, сейчас достанем все. Порядке. На шчасце, хлопчыкаў заўважылі дарослыя. Яны выклікалі падраздзяленне МНС. У сваю чаргу ратаўнікі з дапамогай падручных сродкаў дасталі захраслых і перадалі медыкам. Як сталася вядома, дзеці не пацярпелі, пасля агляду іх аддалі бацькам. Менск-Транс купляе 24 прыборы для вымярэння выцеку току для абароны пасажыраў тралейбусаў. Прадпрыемства размясціла адпаведную заяўку на закуп. Прыборы коштам 3500 рублёў кожная размяркуюць паміж усімі тралейбуснымі паркамі сталіцы. Зрабіць гэта пастанавілі пасля трагічнага выпадку, што адбыўся ў студзені. Тады дзяўчыну ударыла токам у тралейбусе маршруту нумар 44. Пацярпелую шпіталізавалі з апёкамі і праблемамі з сэрцам. Незвычайную знаходку выявілі бытаўнікі падчас рамонтных працаў на вуліцы Берасцейскай у Пінску. Пад слоем асфальту ляжала старадаўняя брукаванка. Паводле адмыслоўцаў, яна магла з'явіцца яшчэ ў міжваенны перыяд, калі тэрыторыя ўваходзіла ў склад Польшчы. Такую дарогу называлі польскай альбо трылінкай. Брукаванку пастанавілі не рэстаўраваць, а разабраць, каб падрыхтаваць аснову для шырокай магістралі. У гісторыі янота Сені, які прыплыў у Беларусь з Амерыкі, новы віток. Аказалася, што спецыялісты няправільна вызначылі пол жывёліны. Памылку высветлілі толькі пасля правядзення абследавання ў ветэрынара. Цяпер пушыстіка чакае змена імені. Работнікі заапарку думаюць над варыянтамі Ясенія, Соня ці Саша. Замяніць давядзецца і пашпарт, што выдалі яноту да 2036 года на мужчынскае імя. Жывёліну выявілі мытнікі сёлета ў студзені пры разгрузцы марскога кантэйнеру са Злучаных Штатаў. Мяркуецца, што янот выпадкова залез у адсек з аўтамабілем і правёў там шмат дзён, перасякаючы Атлантычны акіян. Тым часам у Градзенскім заапарку паступова пасля зімовай спячкі прачынаюцца мядзведзі. Паводле работнікаў гэты працэс можа доўжыцца некалькі тыдняў. Калі бурыя мядзведзі ўжо цяпер вельмі актыўныя, гімалайскія аднаўляюцца больш павольна. З 5 жывёлінаў пакуль выйшлі з бярлогі толькі самцы Том і Лёша. Наша рубрыка без каментара. На гэтым я з вамі развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры нядзельнай студыі Белсат. Як заўсёды, о 20 гадзіне па Менску. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.